Вас вітае інфармацыйная служба тэлеканала МКТБ. У эфіры навіны час мясцовы, у студыі Алеся Ушакова і галоўнае сёння. Урад бярэ пад кантроль прадпрыемствы з нізкімі заробкамі, заявіў першы віцэ-прэм'ер Александр Турчин. Ценявы промысел у зямлянцы, больш чым 2 тоны брагі, а таксама самагонны апарат канфіскавала маладзечынская міліцыя. І вее верш мой дзіўнай казкай. У вёсцы Ракуцёўшчына адбыўся дзень памяці Максіма Богдановича. Урад бярэ пад кантроль прадпрыемствы з нізкімі заробкамі, заявіў першы віцэ-прэм'ер Александр Турчин. Першы этап – арганізацыі, якія плацяць людзям менш за 400 рублёў. Задача ўрада зрабіць так, каб да 1 ліпеня такіх кампаній не было. Паводле яго слоў, каб палепшыць сітуацыю на гэтых прадпрыемствах, трэба ўлічыць 2 складнікі. Па-першае, кіраўнікам трэба наладзіць эфектыўную працу. Па-другое, аператыўна прымаць кіраўніцкія рашэнні. Далучаць, прадаваць, ліквідаваць, але пры гэтым працаўладкоўваць людзей. Першы віцэ-прэм'ер распавёў, што міністру па падатках і зборах даручана праверыць, ці легальна выплачваецца зарплата. Наступная задача ўрада на 1 студзеня 2020 года не павінна быць кампаній заробкам ніжэй за 500 рублёў. Дарэчы, за мінулы год колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў у краіне павялічылася на 5000 чалавек, а за 4 месяцы 2019 ўжо на 7000. Многія замежныя кампаніі лічаць Мінскую вобласць прывабнай для інвестыцый. Старшыня Мінаблвыканкама Анатолій Саченко правёў сустрэчу з паслом Федэратыўнай Рэспублікі Германія ў Беларусі Петером Детмарам, які завяршае сваю дыпламатычную місію ў сувязі з выхадам на пенсію. Таксама Анатолій Саченко падзякаваў за ўклад у развіццё эканамічных зносін паміж Мінскай вобласцю і Германіяй. Гэта краіна адзін з асноўных нашых партнёраў, сказаў кіраўнік цэнтральнага рэгіёна. Замежны гандлёвы абарот Мінскай вобласці з ФРГ за 2018 год склаў $501,8 мільёнаў, што склала 106,7% да ўзроўню 2017. У гэтым ёсць і ваша заслуга, за што шчыра ўдзячны. Дзякуй за той падмурак, які заклалі ў нашы адносіны. Калі ёсць такая аснова, любы дом будзе стаяць. За 8 гадоў вашай работы ў Беларусі вы сталі сапраўдным сябрам для нашай краіны. Забарона паліць у цягніках, абмежаванне закрануць пасажырскія цягнікі ўсіх паведамленняў. Такая інфармацыя размешчана на сайце беларускай чыгункі. Згодна з дэкрэтам прэзідэнта нумар 28 паліць забаронена ва ўсіх відах грамадскага транспарту, вагонных цягнікоў, у самалётах. Выключэнне складаюць толькі месцы, спецыяльна прызначаныя для гэтай мэты. Ранейшыя правілы дазвалялі таксама паліць у цягніках далёкага прытрымлівання. У беларускай чыгункі звяртаюць увагу пасажыраў, што забарона дзейнічае пры праездзе па тэрыторыі Расіі і Украіны. Змены прапісаны ў палажэнні аб дзяржаўным рэгуляванні вытворчасці, абароту і спажывання тытунёвай сыравіны і тытунёвых вырабаў, вытворчасці, абароту і выкарыстання электронных сістэм курэння, вадкасцяў для электронных сістэм курэння, сістэм для спажывання тытуню, зацверджанага дэкрэтам ад 24 студзеня 2019 года номер 2. А на папярэдадні летніх канікул на беларускай чыгунцы стартуе акцыя «Дзеці і бяспека». Мерапрыемства накіравана на папярэджанне няшчасных выпадкаў з удзелам дзяцей і падлеткаў. Праводзіцца акцыя да 7 чэрвеня. Прамая тэлефонная лінія. 1 чэрвеня 2019 года з 9 раніцы і да 12 дня на сувязь з народам выйдзе першы намеснік старшыні Мінскага абласнога выканаўчага камітэта. Званкі будуць прымацца па нумары 8017 541 60. У Беларусі арганізавана штотыднёвае правядзенне прамых ліній аблвыканкамамі і мінскімі гарвыканкамам у мэтах павышэння эфектыўнасці работы са зваротамі грамадзян і юрыдычных асоб, а таксама для аператыўнага рашэння праблемных пытанняў, што ўзнікаюць у людзей. Такія прамыя лініі стартавалі ў студзені 2015 года і праводзяцца па суботах. Увага, пошук! Маладзечынскім раус адшукваецца зніклы Элкснітис Эрыкс Андрэевіч, 1962 года нараджэння, зарэгістраваны ў пасёлку Чысць па вуліцы Русанова, дом 2, кватэра 406, які ў 2000 годзе пайшоў з дому і да сённяшняга часу яго месцазнаходжанне невядома. Прыкметы мужчыны на момант знікнення. На выгляд 38 год, хударлявы, у што быў апрануты, звестак няма. Маладзечынскі раус просіць грамадзян, якім што-небудзь вядома пра месцазнаходжанне гэтага чалавека, паведаміць по телефоне 8017 74 96 83, 8017 6 77 03 12, 8017 6 77 16 56 и 8029 54 64 044 Т102. Абышлося без ахвяр. 26 мая апоўдні ў службу выратавання патэлефанавала пенсіянерка і паведаміла аб узгаранні лазні ў вёсцы Гаюцы Маркаўскага сельскага савета.
Жанчына з'яўляецца і гаспадыняй пабудовы. У выніку пажару сцены будынка былі пашкоджаны, а страха знішчана. Разглядваемая версія здарэння – парушэнне правіл эксплуатацыі печаў і цеплагенерыруючых агрэгатаў. Выратавальнікі папярэджваюць, што прычынай многіх надзвычайных сітуацый з'яўляецца безадказнасць людзей і раяць усім выконваць правілы пажарнай бяспекі. Ценявы промысел у зямлянцы, больш чым 2 тоны брагі, а таксама самагонны апарат канфіскавала маладзечынская міліцыя ў вёсцы Схоліна. Паведаміла афіцыйны прадстаўнік раённага аддзела ўнутраных спраў Юлія Крук. 25-гадовы мужчына разгарнуў міні-завод у склепе за межамі прысядзібнага участка. Раней, дарэчы, ён ужо прыцягваўся да адказнасці за самагонаварэнне. У 4 палімерных бочках у зямлянцы знаходзілася 2100 літраў брагі. Як патлумачыў сам фігурант, партыю сівухі варыў для асабістых патрэб да сямейнага свята. Самагонны апарат быццам устаноўлены тыдзень назад. Брагу праваахоўнікі канфіскавалі і знішчылі. Агрэгат дэманціравалі. Пасля правядзення неабходных экспертыз вытворца натурпрадукта будзе прыцягнуты да адміністрацыйнай адказнасці. Дзікая жывёла ў межах горада. На тэрыторыю адной з устаноў у цэнтры маладзечна заскочыла казуля. Лясная прыгажуня паводзіла сябе як і павінна, хавалася ад людзей за дрэвамі. Не праяўляла агрэсію і ніхто не пацярпеў. Як лясны жыхар трапіў у горад, невядома. Па лініі МНС інфармацыя паступіла ў пастаянную камісію па аказанню дапамогі жывёлам, што трапілі ў цяжкае становішча. На месца здарэння выехалі супрацоўнікі маладзечынскай райінспекцыі прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя, а таксама дзяржаўнай лясной аховы. В срочном порядке были приняты меры по отлову дикого животного. Отлов осуществлялся с помощью сетей, безопасным способом для животного. Собственно, произошло все удачно, животное не пострадало и выпустили на территорию лесного фонда Молодечского лесхоза. Жывёла была агледжана ветэрынарам. Спецыялісты вызначылі, што казуля малады самец узростам каля года, які поўнасцю здаровы. Пры транспарціроўцы лясны жыхар не пацярпеў і паспяхова быў выпушчаны ў звыклы асяродак. В последнее время участились случаи попадания в городскую среду диких животных. Это связано в связи с тем, что их численность увеличивается, вот в частности косуль. Ну, косуля не самое страшное. Людям следует обращать внимание, что, не дай бог, там на территорию попала какая-нибудь бешеная лиса, волк, собака. Ну, тоже следует немедленно сообщить по 101, так и дальше работа отлажена. У 2019 годзе гэта ўжо не першы выпадак, калі спецыялістам даводзіцца адлаўліваць дзікіх жывёл. Раней у гарадскім парку былі злоўлены і вывезены ў лес 2 савы і 1 ліса. Музей замест кухні. Велічанін Михаил Місюль будаваў летнюю кухню, а ў выніку атрымаўся музей. Зараз на 2 паверхах сабрана вялікая калекцыя прадметаў даўніны. Шмат якім асобнікам больш за 100 гадоў, паведамляе партал Млынбай. Першым асобнікам калекцыі стаў самавар. Ёсць у экспазіцыі і некалькі прыстасаванняў для ручнога прадзення, саматканыя дываны, формы для выпечкі хлеба і вытворчасці цэглы, жорны, калыска з дрэва, калодка для вырабу абутку. У калекцыянера ёсць мара паставіць у сваім музеі старадаўні ткацкі станок, якім у мінулыя часы беларусы валодалі дасканала. І вее верш мой дзіўнай казкай. У вёсцы Ракуцёўшчына адбыўся дзень памяці Максіма Богдановича. Сцежкамі паэта прайшлася і наша здымачная група. Больш за 30 год на Дзень памяці Максіма Богдановича 25 мая супрацоўнікі Маладзечынскай цэнтральнай бібліятэкі, якая носіць імя паэта, ладзяць творчыя сустрэчы ў Ракуцёўшчыне. Юныя мастакі праводзяць планеры ў гэтым некранутым цывілізацыяй куточку беларускай зямлі, а госці складаюць кветкі да каменя помніка, наведваюць філіял музея, слухаюць аповеды экскурсавода і чытаюць вершы. Над Максімавай крынічкай я вады папіць схілюся, і паэтава аблічча у ёй убачыцца чамусьці. І пра час той нагадае, як Максім аж праз стагоддзя Вераніку выглядае, а яна ўсё не прыходзіць. Колькі скрухі ў тым абліччы, п'ю ваду, а ў роце сушыць. Для Максімавай крынічкі мне таксама зараз скрушна. У 1911 годзе Максім Богданович па запрашэнню рэдакцыі газеты «Наша Ніва» прыехаў з Ярослаўля ў Беларусь. Наведаў Вільню, пазнаёміўся з літаратарамі і палітыкамі. Летнія месяцы правёў у фальварку Ракуцёўшчына. Тут паэтам напісаны цыкл вершаў і 2 паэмы «Вераніка» і «У вёсцы». Госці з Мінска, з літаратурнага аб'яднання ПБДУ і аматары мастацкага слова з Маладзечна узгадвалі цікавыя старонкі біяграфіі Максіма, яго кароткае жыццё і шчымлівую любоў да
Беларусі. Як выкладчыкі, конечно, бачым сваю задачу ў тым, каб такім чынам прыадкрыць шырму над асобай гэтага таленавітага паэта, паказаць маладым шырыню яго душы, нагадаць пра багатую спадчыну, якую ён нам пакінуў. І, вядома, гэта магчымасць атрымаць пэўны выхаваўчы эфект. Ведаю пра Максіма Богдановича тое, што на Варкаўцоўшчыне ў 11 годзе знаходзіўся і адпачываў 2 месяцы. І мне вельмі добра робіцца на душы, што для нашых дзён захавалася гэта месца. Максім Богданович верыў у вечнае жыццё, адчуваў чароўную неўміручасць. Так і атрымалася. Сучаснікі з яго малой радзімы імкнуцца зразумець памкненне яго душы, творчай і чалавечай, любяць пахадзіць яго сцежкамі, паслухаць цішыню ў драўлянай хатцы і вечарам паглядзець на зоры пад старымі дрэвамі, дзе паэт сплятаў вянок сваёй эпохі. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. На гэтым выпуск завершаны. Наперадзе прагноз надвор'я, а я з вамі развітваюся. Да сустрэчы ў эфіры.